Вялікі святочны канцэрт на Раство падарылі магілёўчанам і гасцям горада прадстаўнікі епархіі, магілёўскія музыкі і артысты, выхаванцы музычных і нядзельных школ. Яго ўдзельнікі і гледачы адзначылі, што ў Палацы культуры вобласці панавала асаблівая аўра дабрыні. У гэтым пераканаліся і нашы корэспандэнты. Для кожнага ўдзельніка канцэрта на Раство гэта добрая магчымасць падарыць часцінку таленту і душы сваім гледачам. Рождество – замечательный праздник, душа радуецца, душа паёт, мы паём, всех поздравляем с этим светлым праздником. Очень необычно, очень ответственно. В такой праздник дарить людям творчество – это просто благодать. Концерт адрозніваецца ад іншых. Як кажуць самі музыканты, аура добра і боскай ласкі, што пануе ў зале, дапамагае іграць лёгка і віртуозна. Выходзіш на сцэну, і в зале сидіць тысячы людзей, слушацелі з адкрытымі сэрцамі, з добрымі глазамі. І кога дарыш гэты свет са сцэны, чувствуеш вот это взаимнае пранікнавэнне. Свята асаблівае. Каб яго адзначыць разам, людзі прыходзілі на канцэрт цэлымі сем'ямі. Такого духовного заряда жду от этого концерта. Потому что, во-первых, и высокопрофессионально, и очень духовно происходит все. Мы не первый год приходим сюда, ждем праздника души, потому что здесь такой концерт по содержанию мы нигде больше и в другое время такого не услышим. Святочный настрой отчувался по усилию. Небы само поветра было насыщено светлом и святом. Татьяна Дмитриева, Ирина Бардиловская.